Наталья Карпович, навела «Прывіды гарадзенскага старога замка». Дана сёння была шчаслівым чалавекам. Нарэшце здзейснілася яе мара. Дану запрасілі на працу ў музей старога замка. Праўда, не зусім па яе спецыяльнасці, пакуль толькі адміністратарам, але галоўнае ў старым замку. Яшчэ ў школе, а потым і ва ўніверы Дана цікавілася перыядам з гісторыі Беларусі, які належаў праўленню Рэчы Паспалітай, караля польскага і вялікага князя літоўскага Стэфана Баторія. Патлумачыць, чаму менавіта Стэфан Баторый так цікавіў, Дана не магла. Нейкая невядомая сіла прыцягвала яе ўвагу да гэтага героя. А стары замак быў менавіта тым месцам, дзе Баторыя было найбольш. Дане ў Стэфане падабалася ўсё. Знешні ваяўнічы выгляд, чорныя валасы, удумлівыя вочы, прынамсі так яго малявалі на партрэтах. Цешыла і тое, што Стэфан, а дакладней Штэфан, бо ён быў венграм, вельмі палюбіў горад, які ўсім сэрцам любіла і Дана. Баторый шмат зрабіў для гарадзенцаў, нават паспрабаваў з Гародні зрабіць новую сталіцу Рэчы Паспалітай, хоць і не атрымалася, на жаль. Быў добрым кіраўніком, талерантным і справядлівым. Заставіў Гародні вялікія грошы па тэстаменту, добра адукаваны, стварыў самую магутную армію ў Еўропе. Менавіта такі кароль і быў патрэбен шматканфесійнай, шматнацыянальнай Гародні. Дана пра Стэфана знала амаль усё. Перагледзела шмат літаратуры і дакументаў, партрэтаў і замалёвак. Вельмі спадабаўся партрэт Стэфана, які Дана бачыла на выставе. Гэта быў адзіны партрэт, на якім ён выглядаў шчаслівым і закаханым, а на левым запясці яго красаваўся сплецены бранзалет-аберег. Бранзалет быў незвычайны. На ім пасярэдзіне быў герб рода Баторый, 3 зуба цмока, а з абодвух бакоў былі ўжо беларускія сімвалы аберэгі, выявы зоркі і сонца. Магчыма, гэта быў перыяд, калі Стэфан падчас ахоты сустрэў і закахаўся ў прыгожай літвінцы, дачцы лесніка Агаце. Каханне было ўзаемным і з першага позірку. Дана не магла зразумець, як гэта адбываецца, каханне з першага позірку, якая хімія ці магія такое робіць з людзьмі. Магчыма, і бранзалет-аберег падаравала Стэфану каханая. У музеі старога замка Стэфану быў адведзены цэлы 3-й паверх, і не дзіва, бо менавіта кавенны замак будавалі па загаду Баторыя. Дана кожны дзень заглядвала ў пакоі Баторія і магла там знаходзіцца гадзінамі. Калегі жартавалі. «Дана, ты ўжо перасяляйся ў пакоі да Стэфана. Толькі ноччу не выходь на 1-й паверх, бо там з'яўляецца прывід каралевіча Казіміра. Пералякаешся». Былі здагадкі, што Казімір палохае і помсціць гарадзенцам за тое, што не выканалі яго наказ пахаваць у Гародні, а адвезлі ў Кракаў. Гэта яшчэ адзін каралевіч, які ўсім сэрцам палюбіў Гародню. Дана не верыла. Лухта, смяялася, якія прывіды ў 21 стагоддзі. Праз 2 дні наступала ноч музею. Напярэдадні высветлілася, што прыхварэла супрацоўніца, якая павінна праводзіць экскурсію па пакоях Баторія. І Дане прапанавалі правесці мерапрыемства. Яна была найшчаслівейшым чалавекам у свеце, лётала да нябёсаў. Рыхтавацца адмыслова ёй было не патрэбна, і Дана вырашыла пайсці на закупы. Адразу, як толькі ўбачыла і прымерыла, купіла ў доме моды блакітную сукенку з доўгімі рукавамі, якая падкрэслівала прыгожую фігуру і пасавала да блакітных вачэй Даны. А потым проста бадзялася па горадзе, заходзіла ў краму і гуляла па старым горадзе. Выпадкова на вуліцы Замкавай зайшла ў краму з інтрыгуючай вывескай «Барахолка. Аддам задарма толькі добрым людзям». Дане не патрэбна было задарма, але зацікавілася. У краме чаго толькі не было і ўсё старадаўняе. Гаспадара не было відаць, але Дана вырашыла ўсё разгледзець. Былі цікавыя імбрыкі, кубачкі для гарбаты, размаляваныя сподачкі, люстэркі і нават жырандоль, а ў куце быў стол з рознымі вязанымі бранзалеткамі. Дана заўважыла бранзалет, які яна бачыла на руцэ Стэфана на карціне з выставы. Яна ашаломлена разглядала бранзалет. Няўжо гэта той самы з зубамі цмока? І тут нечакана, як з-пад зямлі вырас гаспадар крамы, сталага ўзросту мужчына жвавай гаваркі. «О, шаноўная паненка!» З захапленнем ён пачаў гаварыць. «Прымерце бранзалет, можа, вам ён падыдзе?» Дана прымерыла, вельмі прыгожа. Было бачна, што гаспадар узрадаваўся, патлумачыў, што да Даны нікому бранзалет не падыходзіў, і падараваў Дане бранзалет. Вось і надышоў самы цікавы і інтрыгуючы дзень, ці дакладней ноч музеяў, які праводзіўся ў старым замку раз на год. Дана добра спраўлялася са сваімі абавязкамі, з захапленнем, шматлікім наведвальнікам расказвала пра Баторія. Ад самага пачатку, як толькі паднялася на 3-й паверх, мела адчуванне, што за ёй назіраюць. Чула нейкія шэпты за спінай і нават некалькі разоў адчула халодны дотык да рукі. Але старалася не надаваць гэтаму ўвагі. Напэўна, гэта стомленасць. А 3-й гадзіне ночы ўсё закончылася. Усе наведвальнікі разышліся, засталіся толькі некалькі супрацоўнікаў на сваіх лакацыях. Дана ўжо ўсё прыбрала і расставіла па месцах і збіралася адыходзіць, як пачула
шолах з-за фіранкі. Святло пачало міргацець, і з-за статуі Стэфана нехта выйшаў у плашчы з капюшонам. Яна спачатку не спалохалася, падумала, што нехта з супрацоўнікаў жартуе. Але калі падняўся капюшон, твару там не было. Дана ад жаху амаль анямела, не магла ні варушыцца, ні закрычаць. Гэта быў прывід, прычым па вопратцы, як быццам статуя Баторыя жыла. Дана ліхаманкава падумала, што праўда існуе прывід у замку, але гэта быў прывід не святога Казіміра, а Стэфана Баторыя. Далей падзеі адбываліся, як у запаволеным кіно. Прывід Стэфана нейкім замагільным голасам пачаў патрабаваць спачатку ціха, а потым грабчэй: «Аддай тое, што табе не належыць». Дана зразумела, што прывід патрабуе бранзалет, і ліхаманкава пачала сцягваць яго з рукі. А прывід працягваў: «Ты не маеш права на бранзалет, яго мне падаравала мая каханая Агата». Нарэшце бранзалет сцягнуўся і імгненна па паветры пераскочыў да прывіда. Адначасова гэты бранзалет з'явіўся на руцэ Баторія на карціне, што вісела на сцяне. Але прывід не супакойваўся, пачынаў ужо перасоўвацца па пакоі і павышаць голас. Далейшыя яго словы назаўсёды запомніліся Дане. «Чаму гарадзенцы дрэнна расследавалі і не змаглі высветліць, што мяне атруцілі? А менавіта пасланнік маёй жонкі Ганны Егелонкі? Чаму партрэт атруцителькі павесілі ў замку побач са мной? І чаму так абышліся з маім адзіным сынам Зміцерам, якога вы ўцягнулі ў авантуру і клічаць Лжэдмітрыем I, заявіўшы, што яго бацька Іван жахлівы, а ён мой сын, і я патрабую гістарычнай справядлівасці і праўды. Так абразіць мяне і майго сына. І яшчэ хто, мае гарадзенцы?» Прывід ужо амаль крычаў, напрыканцы пачаў стукаць па падлозе кіем. «Абяцай, што высветліш», – патрабаваў ён. І тут заскрыпелі дзверы. Святло ізноў пачало міргацець, і ў пакой зайшоў нехта ў доўгім чорным плашчы. Ён таксама быў без твару. «Божа міласцівы, няўжо яшчэ адзін прывід? Ды колькі тут іх у старым замку?» Прывід спакойным голасам прамовіў: «Я, каралевіч Казімір, таксама маю прэтэнзіі да гарадзенцаў. Чаму здрадзілі і не выканалі мой наказ пахаваць мяне ў гародні, а аддалі ў Кракаў? Я патрабую вярнуць мяне ў гародню». І тут Дана не вытрымала і залямантавала з усёй моцы. Прывіды зніклі, а ўсе, хто яшчэ заставаўся ў замку, збегліся да Даны. Сталі яе суцяшаць, зразумеўшы, што яна бачыла прывід. Адзін з супрацоўнікаў Андрусь прапанаваў падвесці Дану дадому. Яна ўжо трохі супакоілася і змагла яму ўсё падрабязна расказаць, што, аказваецца, прывідаў два, і абодва незадаволены тым, як няўдзячныя гарадзенцы з імі абышліся. Патрабавалі дакладных дзеянняў, каб змяніць гістарычную інфармацыю. Андрусь уважліва слухаў. Ён быў вядомым у гародні гісторыкам-даследчыкам і ў дадатак вельмі падабаўся Дане. Размаўлялі яны да самай раніцы, і ўжо досвідкам Андрусь прапанаваў Дане сумеснае даследаванне. Трэба высветліць сапраўднасць інфармацыі пра сына і пра магчымае атручванне Стэфана Баторія, бо Ганна Егелонка была дачкой знакамітай атруцителькі Боны Сфорцы, і паралельна пачаць пакуль неверагоднае, але ў будучым магчымае перапахаванне святого Казіміра ў гародню. Андрусь аптымістычна заверыў, што разам яны змогуць шмат зрабіць. Дана стала абсалютна шчаслівым чалавекам. Пачыналася новае жыццё, даследаванне, адкрыцці, вяртанне праўдзівай гісторыі, а галоўнае, побач быў Андрусь, да якога ў Даны паступова павялічвалася сімпатыя. І хто ведае, можа і перарасце ў сапраўднае каханне.